Допить не паспелі да дна, як раптоўна пачулі: вайна. Ты сказал мне: даруй і бывай, і пайшоў бараніць наш край. Сённяшні дзень назаўжды застанецца вашай памяці. Няхай словы гэтай прысягі вядуць вас весь шлях падчас нашай барацьбы, в якой мы здабудзем свабоду і незалежнасць. Жыве Беларусь! І мы пераможам. Мы ў шэрых мундырах пад шэрым крывіцкім небам перад навалай з усходу станем мурам каменным, будзем стаяць непарушна, будзем стаяць непахісна, з намі вера і праўда, з намі Божая Маці, край. Вось прыйшла савецкая ўлада, і ўсе тут яе падтрымалі. Не, так не было. Беларусы змагаліся за сваю незалежнасць. Беларусы розных палітычных поглядаў. Смутчакі выдатна ведалі, што такое жахі вайны. Але яны разумелі, што яшчэ большы жах — гэта жыць у няволі, жыць пад панаваннем чужынцаў. Няхай прыклад герояў Смутчыны заўсёды натхняе нас з вамі і будучыя пакаленні беларусаў. Пакуль толькі будзем жыць. Давайте помолимся за нашу Беларусь. Мой край. Жыве Беларусь! Дай веры, дай, і мы пераможам. Верым, можам, пераможам! Абавязкова. Пераможам. Пераможам.